Так, добре. Хіба што я бачу, што ўсё пайшло. Спадзяюся, што ўсё пашло. Прывітанні. Прывітанні, мае шаноўныя. Зараз будзе вам гук. Адзінае я толькі знайду сваю трансляцыю, каб яна ішла. Так, сваю трансляцыю, каб... Супер. Ну, а зараз насалоджваемся музыкай. Ну што, мы з сённяшняга дня пачынаем гуляць у Star Wars. Star Wars Outlaws, які выйшаў на гэтым тыдні, на мінулым тыдні. Будзем гуляць, пакуль не пройдзем. Не пройдзем усю сюжэтку, будзем выконваць збочныя нейкія місіі, а таксама, як заўсёды, Ubisoft у гэтым плане даволі добра разрабляе контент. Вось, і шмат чаго можна пагледзець, памацаць у самой гульні. Вось, таму не будзем адкладаць даволі далёка ўсё па ходзе гульні. Будзем рабіць. Спачатку, конечно ж, возьмем новую місію. Не то, каб місію, увогуле новую гульню пачнем. Таму што я ўжо запускаў пасля куплі, каб змяніць трохі налады. Меліся там некаторыя праблемы. Гэта ўсё было трэба ўлагодзіць. Што тычыцца непасрэдна гульні, то я зрабіў англамоўную. Таму буду вельмі намагацца, каб усё перакладаць. Лайф, так бы мовіць. Вось, каб у вас склалася добрае адчуванне і пагружэнне ў самую гульню. Калі не атрымаецца ўсё зрабіць так, як я планую, то адразу прашу прабачэння, гэта будзе амаль што першы досвед. Hungry? Голодны? So, Итак, finally Zerek Besh is here. нарэшце Зерек Беш тут. Each of you Кожны з вас represents some of the most powerful criminal organizations in the galaxy. прадстаўляе найбольшыя крымінальныя кланы Crimson галактыкі. Dawn, Huts. It's a golden age. Гэта залатое стагоддзе. The Empire's little Death Star gets blown to pieces and the law is distracted by a rebellion that won't quit. It's an Імперыя opportunity to будзе make развальвацца. millions. І гэты час мы можам зрабіць мільёны. But, Але, to my surprise, на маё one of здзіўленне, you sends a spy into my own house. адзін з вас When I прыслаў да thought мяне we all шпіга, could share this feast. а я гэтага не вынесу. Enough, Cyril. I Хопіць. didn't come all this way to listen to lies. Я не your Zerek приехал Besh сюда, как rats чуть это. skim off our spice lanes. You know, Ідіот. my brother was heir to the family fortune. He's gone now. Do you remind me of him? He always came first. Even at dinner. If he'd finished his meal, he'd just take my plate. All I could do was watch him chew. Go hungry. What is the point of this? If Zerek Besh wants partners, forget it. Been done. Doesn't work. Partners, Няри, weren't you listening? ви що, не чули мене? I'm starving. Я занадто It's голодний. time to eat. Прийшов час їсти. Ён распавядаў ім гісторыю пра свайго брата, тое, што я не паспеў пракласці. I know, buddy. Just give me a minute. Ведаю, сябра, дай хвилинку. This'll work, right? Гэта падыходзіць, так?
Ferrick. Where is Дек it? Феррик. Дек Феррик, я так розумію, гэта лайнка Right, нейкая. right. Let's get you some food. Добре, добре. Добре, добре. Пойдзем знойдзем што-небудзь паесці. I've practiced enough. Time for the real thing. Не, я занадта ўжо напрацавалася. Трэба пачаць нешта рэальна рабіць. Police scanner's quiet tonight. Hope it stays that way. Паліцэйскія сканеры былі сёння ціхімі. Яна яшчэ праслухоўвае паліцэйскую хвалю, я так разумею. Ugh, we need some real food. Нам патрэбная рэальная, яна сказала ежа. Okay, we had a deal getting the police. Так, у нас I'm было hungry too. пагадненне. Прымусіць паліцыю зупыніць гэтую справу было нятанным. Але ты справілася. Карацей, ім трэба заплаціць усім, хто дапамагаў там прымусіць паліцыю забыцца пра нейкае дзела, пра нейкую справу. Дзе гэта? Карацей, гэта маленечкая пашвара, гэта Нікс. Гэта наш паплечнік на ўсю гульню. Яна жыве ў рэстарацыі. You're leaving a lot of money on the table. Don't know the crew? Ты пакідаеш за дужа If you change your mind, let me грошы know. на стале. So, Bram, that for me? Итак, Брэм, што ў цябе для мяне ёсць? But this is, Ah, my data spike. yeah, and it's broken. Some scrap rat was selling it in the square. Гэта Said he found адмычка, it in але Six зламаная. Skin turf. And now you're gonna say messing with the six skin is a bad idea. It's gonna get you killed. That's another way of putting it. You've got no crew, Kay. And you keep going it alone with high-risk scores that just go sideways. You want it done right? You do it yourself. I get it. You've hit some bad luck. Bad luck. I'm out of marks, I'm broke, and I live in an attic. Why don't you stick around the Broken Hoof tonight? Fix yourself some dinner. Let me set you up with something small, an easy hustle. Or you could just give me that job on your pad there. Nice try. Then I got plans. Take some credits. For the data spike. I'm good. Then I'll put it towards your rent. I said I'm good, Bram. Гэты Брэм, ён як бацька нейкі. Так, чакайце, мне не падабаецца тое, што зніклі субцітры. Ту-ту-ту. Ну і дзе яны могуць быць? Прасеты, когнітив. Гэта не тое ўсё, гэта нешта іншае. Гэта ўсё нешта іншае. Vision геймплею. Што па геймплею? Explorer Adventure. Камера пресет. Гэта ўсё не тое. Колеры хіба што не. Па візіі, што гэта азначае? High contrast. Audio description. Так, кастомайзим. This is audio description. When Не, дзякую, гэта дакладна не тое.
Так, зразумела. Ні халеры мы тут не доб'емся. Трэба будзе проста ісці неяк. Карацей, аб чым яны размаўлялі? Аб тым, што гэтая дзяўчына, Кай Вес, яна патрабуе працы, бо яна фрылансер, так бы мовіць, якая займаецца звычайна, я так разумею, усялякімі узломамі і гэтак далей, куфараў, не куфараў, сейфаў і так далей. Што тут у нас? Ага, гэта апарат. Ён я адмовіў даць працу, але... І папярэдзіў, што для больш добрай працы ёй патрэбныя імперскія дыстрыб'ютары, не? Добре, далі кіраванне ў рукі. We're not getting anywhere with a busted data spike. Come on, Nix. Let's see Preben. Карацей, нам патрэбна зараз знайсці кагосьці, хто дапаможа нам. We'll get us on a shuttle to the core worlds. Хто дапаможа нам адрамантаваць нашу адмычку. Адмычку, якую нам даў гэты вось дзядзька. Okay? I need to give you something. Давай, што у цябе? It's the bill for the 3 Milura your little scud stole from me last week. Hey, you don't know that was Nix? I only ever seen one of him anywhere. You pay up soon, or I'm turning him in. Карацей, ён нам рахунак нейкі выставіў за тое, што зрабіў тыпу Нікс. І яму яго не калыша тое, што гэта мог быць Merchants are out for the Kanto Cup. наш Нікс. What do you need? І што? Another time. Next shipment's coming in. We'll get you a copy. There's Preben. Preben. No patake. Chichi no gabetisa tukamna. Una 16 pint ut chituana uba japagoyama sif no lia club tasis. Come on. I just need my data spike fixed. Anji chusa tajis kalif. Susa uba ropada tis. Son pitch crispo. Because the forged identicards in that vault are the only way I get off this planet. I'm done with Kanto. Abakanto sati uba. Good. Only options I got here are Sixth Kin or prison. Aku an uba tinka sa kutu utwata. At least someone like me has a shot at a decent score. Maybe even see the core worlds. Preben, you help me one last time, and we never talk again. Eniki, kutupa numa jeche kopa. Pasabata jo peuba vepta chakrita. Нацягнутыя адносіны ў іх. Let's get some credits. Табе толькі што прапанавалі ўзяць крэдыт, і ты адмовілася. No shakedowns tonight. Police will be loaded with credits. Трэба 100 крэдытаў. Просто ходзіць з паліцаў, бярэ ўсё, што трэба ёй. Ты хто такі? Hold Q to see all available Nix's actions. А, Нікс у нас може красти? Nix, there.
що таке, мужик? Що здалося? Все в порядку? А що він його скрав? Не зрозуміло. Nix, go. Fetch. Я ще пхаю у спину. Зараза малая. Так, мне подается лепш некого для разности, как бы нечто у их взять. А ну сюда. Hey, buddy. Вельми добрая акція. Я так розумію, мені треба скрасти усі ГТ 100 кредитів, правильно, ні? Є ще один. See what they've got. На тобі у груді. Що, нічого немає? А чому я гэтых не можу обкрасти? Тільки офіцерів гэтых, імперських. Больше нікого, правда? Kay, come here. Що тобі треба? Kinda busy. Just hear me out. I got an opening on my duct scrubber team. Sometimes the droid gets stuck, and I could sure use a good crawler. It's tough work, but it's honest. Sorry, I got plans. Yeah, you always got plans, Kay. Так, зрозуміло. Задачу ніякої не взять, покуль у нас Get in there, Nix. гэта задача висить по набыццю нейкіх крэдытаў, так? Нікс, ты нешта пранесеш ці не? Ці будзем так займацца гэтай халерай? Так, а дзе мапа, чакайце? Controls. Где мапа? Sensitivity, calibration, speeder. Нечто я не разумею. Speeder, Starship. Давайте попробуем знайти, что там у нас на питальнику в этом. Может там хоть гроши маются. You look like you have credits to spend. Ага, конечно. Come back anytime. See ya. I scavenged enough parts to pay off the sixth kin. They don't care where it came from. Hey, get him. Коли не помиляюся, ми його вже рабували, ні? Його нічого не було.
Beginnings. Focus on the contact up race, which is the perfect time for a job. Okay, knows what's the sixth king, keeping the cards in their safe club. Ага, нам треба знайти недзе. Так, недзе треба знайти вийсці. Як добрацца до гэтых гонак? Так. Пытанне. Салют там. You wouldn't believe the junk they just throw away. I found 2 perfectly good converters in the alley behind the club. You know that sixth kid. Yeah, well, they chased me out of there. Dropped my credit card too. I have to get it later. Gotta give them a chance to cool off first. Так, вертаємося. Чим ви тут займаєтеся, хлопці, а? О. Ти хто така? Busy night? You're not getting in, Kay. Club's already got enough rats. Really funny. А що за односі такі? Ну і зараз її крисою обозвали. Пацуком. А ти що? All right, my mistake. Get in there, Nix. Давай, тягни нечто. Вітаночки, Анюта, вітаночки тебе. Некий спидер. Need my data spike to break into this. Так, як прайсці ў гэты клуб. Того хлопца мы уже спрабавалі абрабаваць. А гэтых? А ніяк. Нешта я не разумею, нешта я губляю. Гідраспанер нейкі, крэдытаў мала. Пашкоджаны датафат. Што гэта яшчэ ў нас? Ой, гэтыя падсілкавальныя ячэйкі. Так, дык а дзе мапа, я не разумею. Мапы нема. Тут злева нічога? Нічога. Так, інвентар, як заўсёды на ай. Дык а дзе ж узяць гэтыя грошы, а? Ці гэта ўсё, што я тут знайшоў, трэба зараз пайсці і прадаць, а? Гэта так павінна працаваць, як? А потым мне дадуць магчымасць мапу ўзяць. Так ці не?
Ну, як завсёди. I came here from Corellia, and they are last year's champions. But I had to ship and fight. Нікого абрабувати нельга. Sure, because I'm made of credits. Сьогодні ж те роблять. Так, ми отсюд вийшли. І що, і толку? Hey, sneak over and get that. Серйозно? Good boy. О, ми троху розбагатіли. Там більше нічого нема. Нічого. А ти що? Нік зайнятий, каже. Гроші принес, ні? А нічого нема. Каратей, гэты офіцери, я так розумію, яны бадяги нейкі. Нічого не мають. А що там з Ніксом? Тут. Пусто. Зрозуміло. Так, рабовать нема кого. Something catch your eye? Ну, давай-ка мы тебе продадим все, что мы зашли, ну. Ди. Так, Okay, польки у нас let's go see 103. Preben. Have a Ось nice так day. ось. Hey, you want a little scratch, Nix? Okay, Preben, I have the credits. І так, Привин, ми знайшли усі гроші. Giocava via Sagebe Chutpasabata. Можеш мені подякувати, бо ти ніколи до мене не вернешся. Зрозуміло, зараз ми будемо що? Okay, now we get that identicard from Club Tarsus. There are Нам ticket треба out у клуб. Nix, and then, before you know it, we're rich. Ось так ось просто. Проникнути у клуб і одразу зробитися багатими. Ось це план. Ой, не сюди. Було б легче, коли б мапу я не дали. Так, это не пропустить, правда, не? Правда. А где выход? Huh, looks like we can fit through there. Серьезно? Мы ж тут были. Okay, no going back now. Використовуємо одмичку. Так. Чекай, не зрозумів. Давай ще раз. Чекай, треба чекати. Треба чути ритм і натискати ліву кнопку миші. Every beat. Ага. Once you can enable extra help на G.
Вось яно што. Вось яно як. Так, туды не трэба, там гэтыя ахаронцы стаялі. А далей што? Тут ніяк. І тут ніяк. Тут так само. Нешта я не разумею, навошта гэтыя дзверы ўвогуле тут маюцца. Оу, халера ясна, вось яно што. Так. Все, можно злазить. Do your thing, Nix. Just like I taught you. Push that button, Nix. Так, ці ёсць тут нешта смачнае, ці не? Оу, цішэй. Это туалет. Here we are. This is at the casino tonight. She's got a father racing in the cup. You've been to the casino? Это уваход. Угу. Нам, я так разумею, униз в таким випадку. Casual. We come here all the time. We're close. The identicard is in the boss's office. Нахилиться і... Треба, типу, повилучати усі. Дякую. Нема чого глядіти, пішли. Треба працю робити. А обрабовать когось можна? О, можна. See what they've got. Трохи грошей не бракує, правда ж, ні? Залишні мене будуть. Конечно, ні? А нічого. Так. Я ще раз уніс. Bring the ship down in the desert and march it straight here. Подобається музика, правда? А ти що тут? What can I get you? A way into your boss's office? I owe Wen some money. Want to make sure she gets it. Not gonna happen. Varel's on duty tonight, and no one's getting past him. Ugh, he's a real sleemo, huh? Yeah, he only cares about two things. Easy money and fast speeders. Just bought himself a brand new T-85. Що там Нікс Let зробив? me guess. Won't shut up about it? Loves it more than his mother. Not gonna get you a drink? Nah, think I got what I needed. Thanks. Карацей, гэтая дзевчына Кейвас, яна вінная ўсім грошы. Просто на ўсім наўкола. Што ні ў кога не абрабаваць, нічога не ўзяць, ды як так? Hey, so, I'm Kay, and you're gonna let me through. Чаму гэта? Not on the list. Oh, my friend Preben put me on the list. Preben should have paid more. Оу, гэта як? Hey, you know anybody who owns a T-85? Yeah, that's my ride. Nice speeder. Some scrub rats are outside trying to jack it. What?
Get out of my way. No one scraps my jobin. I just got it modded. Як ти спішаєшся? О, інша справа. That worked. Все правда, спрацювало, спрацювало. Так, ведаеце што? Трэба, па-першае, паспрабаваць змяніць все ж таки мову. Не, тут нельга. Hearing таксама не. Геймплей. Хаця б на субтитрах. Каб былі больш зразумелымі, бо я не паспяваю, я не ўключаецца ў мяне галава. Усе дурень. Так. Зразумела. Я так разумею, будзе... Угу. Конечно, конечно. Ду-ду-ду-ду-ду. А вось яна мова. Нямецкая, іспанская, французская, партугальская, ангельская. Усё зразумела. Мне падаецца хопіць. Вось так павінна быць. Правда ж, не? Зараз паглядзім, ці будзе ў нас інтэрфейс. Так, інтэрфейс стаў. Хаця б па-расейску, на жаль, украінска нічога няма. А як сюда пранікнуць? Я ж бачу, што тут можна прайсці, не? О, адчыняемся. Нейтралізуем. Наві. Храбысь па храпе. Гатова. Адпачывай. Ніякіх куфараў, нічога. Зачыніць дзверы. Слухай, а ў кішэнях пакаварацца можна, не? Не можна. Ну, такім выпадку ідзем сюды. Okay, let's pick that lock, grab the identicard, and disappear. Дзяўчына, ты нейкая дзіўная. Ты пранікла сюды, ведаючы, што вінна яму грошы. О. Адмычку выкарыстоўваем так. Look at that. Жорстка, жорстка. Oh, come on, Preben. Your plans didn't have a pressure switch. It's K-Bass! Hey, Varric. This is bad. They won't quit. These guys don't stop. А ну-ка, бери гэтую ячейку. Ці што там? Okay, okay. We gotta get out of here. Нормально она зашла, правда? Троих заваливши. Ну что, туда наверх не? Не. It wasn't supposed to go down this way. What have I done? Все правда, только зараз задумалась, что ты наробила. Это что такое? И он один тут? All right, Nix. Go get him. Ой. Яєшню зробила. Чоловіку. Okay, Nix. Let's try to stun them. Ого, ну от акуратно так поклала його.
not the time to eat, buddy. Іншим разом поясни. Nix, need a distraction. І вона взяла эту ячейку чи ні? Хіба що так. Так, Нікс нам показує ще й шлях, куди нам треба, ні? Ні, він просто здякується. Зачиніть? Ну що, ми тут ще не були. О, это ж спидер, не? А, чекай, это он не поламаний, там був поламаний. Ось оно що. В таким What are we gonna випадку do, Nix? сюди. I never counted on getting caught. Okay, okay. Got the identicard. The hook. We'll be safe there. We lay low for a while. We don't leave the attic. Yeah. Повернуться у разбитое какое-то что? Там внизу нічого нема? Хіба що нема. Униз ці ні. Не бачу, ці тут можна ніде було зачепитися. Come on, back to the cantina. It's the only place we'll be safe. Наробила справа, а тепер ховається. That's a conversation I don't need. Пойти в свою комнату. Где она? Не подавалась она тут, не? Bram, I don't want to talk about it. You thought you could just walk in there and steal the most valuable scan docs in Kanto. I told you, Kay. Six kin will have your head. Короче, объявили полювання на Кейвас. За те, що вона зробила зараз. Нічого не кажеш, нічого не робиш. Ні, хлопці. Я тут нема. You think I want my bar blasted up like this? Done with that kid. In fact, I'll help you find her. Я допомогу тобі знайти її. No. Ні. You'd slow us down. Let's go! Гэта нас запаволіць. Сыходзім. А я чамусьці думаю, што гэтыя мужыкі ягонай нацыі, яны не могуць быць тоўстымі. This is a new crew. I risk. Whatever it takes, you finish this job. Score alone is enough to buy you a damn shuttle-off world. It's what you want, right? Time to go, Kay. Час сыходзіць, Кей. For good.
Карацей, ён выганяе яе. I'll come back. No, Не, you won't. ты не вернешься. И что ты крадешься не без крала Skins all нечто? over the place. We can't let them see us, Nix. So it's true? Так, повсюль шукають нас. I don't know. I mean, I heard she has that place above the cantina. You see her, you come straight to us. Що там за змеюка така? Яка потребує ад нейкай дзяўчыны, каб тая здала нас. Там сюди, я так розумію, більше іншого тут нема шляху. Ну, Ubisoft ёсць Ubisoft, нягледзячы на тое, што тут павінна быць адкрыты мір, але ўсё ж такі ўсё гэта калідорамі поўніцца, як і заўсёды. Давайте так казаць, все ж таки гэта не адкрыты мір, а умоўна адкрыты. Спаўзай адтуль. Давай. Па дахах. Куды тут? Ага, на ешку. А скидываться як? Ага, ось так. Соскочить на пробел. Зразумела. Гэта ўжо больш актыўны геймплей, гэта мне больш падабаецца. Сюды на мне? Ага, проціснуцца трэба. Куды мы ідзем? Мы ідзем, я так разумею, космопорт да новай нашай каманды, з якой мы будзем працаваць, бо гэты дзядзька тыпу бацька, ён нам знайшоў тую працу, якую прасіла сам пачатку KVS. The contact's name is Denian. They should be just ahead. Дзе яна? Нехто там шэпча. Mount up. І ўсе яе чакалі? Нішто сабе? Ты адкуль? Маўчыць. I say hello. Якія ветлівыя ўсім. You're local. Yeah. Твои I never мясціны. got to see it like this. А, не, гэта пытанне не аб гэтым. Ты мясцовая? Looks Так. like a fun town. You're not from here. А ты не адсюль. Who's the mark? Што за Boss named Slero. адзнака? Runs a syndicate called Zarek Besh. They're new. Сіндикату Зарек They're Беш. rich. And rumor has it they've got the underworld scared. Which means security. Enough. But a fortune for us if you can get to his vault. Password override. You and your little friend there better be as good as Bram says. Караце, гэта суправаджэнне ейнае, KVS. Ад клана аднаго. Go make us all rich. Усё? Гэта ўсё выратаванне, якое прапанавалі? Denian, how are we kicking this off? When you're in position, we'll attack the main entrance. Your job is to sneak in, disable their security, and get to the vault. You guys don't mess around. When you hit a crime boss like Slero, you have to mean it. Калідор, праз гэты калідор шукаем шлях. Трэба проста ісці ўперад. Enjoy the view, Nix. One way or another, it's the last time we're gonna see it. Насалоджуйся краявідам, Нікс. Гэта апошні раз, калі мы яго бачым, кажа нам. Hope Bram's okay. Taught me so much. And look how I paid him back.
Брэм гэта наш... Хто? Здольнасці. Брэм гэты. Бармен, тыпу бацька. Што ў нас тут? З рознымі гандлярамі. Страціць крэдыты ў гандляроў 1000, і мы атрымаем першы нейкі ўзровень чаго. Дазваляе Кейп дазнавацца і выконваць асабістыя просьбы, каб адкрыць для сябе новыя прапановы, шукаць новых гандляроў, і там, дзе напісаныя просьбы. Так, тут што? Максімальны запас здароўя. Вось гэта карысна, гэта будзе патрэбна. Бо неяк я на 2 тыкаў амаль што млоснасць губляла. Млосна рабілася. Так, жалезнае тканніка і грувасткае палатно. Што гэта такое? Красамоўства. Вырва, вітанкі табе. Красамоўства, тыпу, яна адцягвае ўвагу на нейкую размову, ці што гэта дазваляе Кей. Што? Гэта таксама красамоўства. Ці адно, ці другое, зразумела. Потым будзе даступна іншае. Шосты род. Так, на пятніцу я всех дамовілася. Добрага стрыму. Дзякуй, Вэрва, дзякуй. Ну, на конт пятнічнага стрыму ў такім выпадку мы спішемся ў сераду, так разумею, там больш будзе бачна, у якой гадзіне можам пачаць. Галактычная імперія. Нікс Брэм Шано. І што тут? Клуб. З'явіўся клуб. У які... Чакай, куди нас досилають? Поза законом. А чому недоступне гэта? Think I can swing across. Hang on to me, Nix. We gotta climb. Так, треба ускараскаться. Denian, I see a tower up ahead. Could be my way in. You're the thief. We're in position and waiting. Адразу планікі з'явіўся, як захапіць гэты будынак. Палац, можа быць, нават так. Цішэй, ты куды? Што тут скочыць трэба, я так разумею? Don't look down, Nix. Denian, I'm looking at the mansion. Exactly how rich is this Sliro guy? He's top 5 Outer Rim for sure. Sliro built Zarek Besh from the ground up, and that ain't cheap. It's his own personal criminal empire. Other than that, nobody knows anything about him. You sure know how to pick a mark. If you want to get rich, you have to go where the money is. Ні халера собі яна тут. Як нейкі Бэтмен. Як зручно. Can't believe we might finally leave this place. It's... I don't know. Well, we wanted a shot at the Biggs course. This is it. Okay, Denian. I'm in position. Starting the fireworks. Get inside. Sounded the alarm! I bet you can see that halfway across town. They went this way! Get looking!
Давай ўжо. Зразумела ўсё, паглядзелі на гэта. Націснуць Б, каб... з дапамогай пачуцця Нікса. А, вось як яно падсвечвае. We need to stay out of sight. Як заўсёды хмызы ёсць карысныя. Nicest place we've ever robbed, huh? Hey, go! Get! О, нейка у нас тут яшчэ дасягненне будзе мецца. Адвярнуць увагу нейкіх ворагаў, а потым нейтралізаваць. Ну, давайте. Time to distract them, Nix. What is that thing? Так, яшчэ аднаго. Красамоўства так развіваем. Так, вон там ён. Need a distraction, Nix. I should keep my eyes open. Look at this weird little thing. Першы этап красамойства маецца. Добра. Nobody better mess with us. Nix, put on a show. Whose pet is that? Так, далей нам куди? Не сюди, не сюди. Ну, гэта мы проста непісяў нейтралізуем, я так разумею. Угу. Take him down, Nix. Эй, адчапіся, дзяўчына. Ведаеце, што зараз адбылося? Проста праціснуўся да гэтых парэншаў. І яна прыклеілася. Tenyon, I'm in. Take the turbo lift. It's the most direct way to Sliro's vault. Зараз будуть танці. Ну. Тыц. Зразумела ўсё. Усё больше і лепш. Атрымліваецца так. Што? Чакай. О. Громадскае палатно, якое нам патрэбна. Nix, find me that generator. What is it with rich guys and old ships? Стары карабель нейкі. Ну. Навошта не такому хлопцу багатому, яна кажа, такі стары карабель. That should do it. Гэта павінна спрацаваць. Ну, павінна, не? Нешта яшчэ? Пракрасціся ў сховішча. А дзе сховішча? Чакай. Не тут. Кто тут у нас? Cameras. We gotta avoid them, Nix. Гэта камеры, вось што гэта. Ціха, дзяўчына скача яна. Што гэта такое? Трызуб з будучыні. Blaster burns. What happened in here? Я так разумею, стралялі, калі гэта сляды бластера. А дзе камера? А дзе яна вісіць? Ці не гэта яна? А, ну зразумела, вось яна. А так можна зрабіць? Не, давайте паглядзім. Можна было зрабіць.
Добре. А, не трималася. We've got this. You're not letting up! Ти ще живий. Скільки тобі треба? You won't live through this. А тут ніяка різниця немає у голову цю куди-небудь ще. There's the turbo lift, and of course it's got a barrier. Турболіфт. Куди? Не, ну, у такім випадку зрозуміло, що коли ти хочеш по стелсі, то ліпше йти по стелсі, не як астралянини. Это я могу взять? Не, не могу. Ну, у таким випадку, раз у нас уже сигналізація повсюль працює, то нам нема сенсу і камеры у гэтых ховаться, правда, не? Что это? Зачинить, зачинить. Ага, нешта цікаве. Тут яшчэ вентыляцыя, тут яшчэ нешта смачнае. Крэдыты. Ух, як я люблю ўсё лутаць. Так, гэта не патрэбна. Гэта што? Склад. Што на гэтым складзе ёсць? Сигнализация, Okay, не? that should have shut the barrier down. И какие барьеры отрубили. О, сходы. Чакай, я туда не хочу поколь. А что тут? Мы покуль тут ложкаемся у затоперат, уже 4 полотна знайшли. Грувастких. Так. Ці є сенс сюди ось? Ці гэта просто шлях туди? Не, о, ось сюди маю на увазі. Так, тут ми були. Ну що, у таким випадку вниз треба йти, ні? О, значно лепше. Чекай, тут у нас 34. Это значится сюдою. Так. Знову вентиляція. Ну, пішли сюди. О, нагадую, ведаеце гэтыя дэкарацыі з фільму «Чужы». А мы тут былі, алло. Гэта ж галоўны пакой. 20 метров, 13, 10, 6. А, усё, зразумела. Никс, давай сюда. Denyon, I'm in the turbo lift. Move faster, Kay. How long before Kanto police get here? This is Lero's place. They're not coming. Yeah, just more Zarek Bash. Мы рабуем галоўную хату. They're headed our way! 3 разы карацей трэба трапляць. The vault. Уне залежнасці ад таго, ці у галаву, ці не ў галаву. Зразумела. О,
Смокотки? Ну давай, давай, что ты? Ах, эту штуку не. Так. Тет-тет. Трапил. Супер. И что в этой ш... Blaster fire inside the mansion. Hello? I need backup at the vault. Успокойся. Раскричався ён. О, давай, давай, давай. На тем. Добре, на тем. Комбинация что? Раз, два, три. О, одна есть. Раз, два, три. Угу. Раз, два, три. Чекай, что это означает синяя? Синяя на своем месте. Вось она, что то бок вось так и вось так. Отгадал. Ну давай, давай, давай. Оборона сховища знята. Okay, Danian. I disabled the security. You got a clear path. Get to the vault. We'll clean up out here and meet you inside. Слухай, всю працу зробила дівчина, га? А гэта дзе? І што ты так узіраешься на гэтыя варты? На гэтую браму? Hi. Yeah, I need to get in. Доступ заборонений. I'm at the vault door, and there's this droid. You've met the TT-8L. Good. Password is Grandio Cha. Of course it is. Hey, come back. I know you're in there. Grandio Cha. А скуль яны гэты пароль ведаюць? Я тут што, у інтэрнэце гуляцца, ці што гэта пароль? This is what real money looks like. Валера, ну. Дык гэта... Мы ж у сховішчы, тут павінна быць нешта яшчэ. Правда, не? Які дурань будзе просто камп'ютер ставіць і ўсё. Ну, а гэтыя дурні зрабілі менавіта гэта. Давай. Давай, зноўку зламаем. Хацкеры. Што? А чаму -1? Узломшчык пароляў. Всё, зразумела. You're not Zerg What is Bash. this? Where's my cash? Дзе мае грошы? Could use a hand here. I did everything right. The code was good. Asara, did you find it? No. The stories about Slither and Zerg Bash, they're all true. We've got to go. Усе гісторыі пра зорак Get траш paid яны once we're праўда. safe. You have our word. Wait, nobody move. Стаяць, Either pay ніхто me не now, рушыцца. or just pay me. We're the Заплаціце Rebel мне. Alliance. So? Windows closing. Join us and fight the Empire for the future of this galaxy. What's it pay? We don't have time for this. Kenny, wait! Тыц. Дзеўчына хацела зарабіць грошы, а I яе was проста hoping, падставілі. Here we go. Гэта хто, паўстанцы ў такім выпадку? Яны супраць імперыі ваююць. For luck. На ўдачу. Picking the marks half the game. Эх ты, кишенница. They don't even know we exist. You're a little young for a thief. Занадто молодая для злочинца.
messed up. Watch it! Hey! Welcome back, kiddo. Наверное, с Now. поворотом тебе. What was your lesson? Can't trust someone's always gonna be there. That's my girl. Да, так яна выросла ў гэтым месцы. Okay, I can explain. Я все растлумачу. You must be Sliro. Your friends Ты abandoned you. Сліра. Friends. Твои сябры тебе How long have покинули. you been part of the Rebel Alliance? Oh, you're serious? А, вы What do the серьезно? rebels want with Zerek Besh? Listen, Что I они don't know хотели any от Zerek rebels, but Besh? I know people. Let me go. I get answers. We solve this together. You're gonna have to do better than that. Якая спритная, а? Oh, always there when I need you, Nix. Okay, okay. Что выходишь за кута? Уважаешь людей, а? Let's do this. А что там не полутаться? Эх. Нават на адыходзе не дадуць полутаться. There's gotta be a way out. Тут павінна быць Get to выйсце. cover. Don't make a sound, Nix. I want the death mark on her now. I promise Не you шумі, will. Нікс, But каже whoever нам. can bring me her head, there'll be nowhere in the galaxy she can hide from me. Холера, тут жить можно, не только ховаться. И что? Ага. А дзе гэта ядро? Выстреліўшы ў гэтае ядро, вы выключыце ўсё. Вось гэтае ці што? Не. А, вось оно. Please don't be a trash chute. Охо! Штаны целые, не? That's 2 jobs gone sideways, Nix. This is way beyond bad luck. Да что ты кажешь? Oh, look. It's that old ship. New plan, Nix. We're gonna steal it and fly out of here. Yeah, sounds risky to me too. Гениальный план. Скрасці карабель і на ім вылецець. Ну, гэта просто нешта неверагоднае. Так, чакайце. Showtime, Nix. That's what I said. This ain't right. Huh? You can't be here. She's right here! Так, не тое. Я на такой одлеглости не трапляю. Ой, пробачьте.
Не хотів я. О, треба було стріляти по гэтых. Яны, я так розумію, взорвали землю. І все? Это вся оборона корабля? Take her down! They won't stop coming. We need to go. Come on, take her out! Got it! 1-on-1, let's go. І давай, дівчина. Сама сказала, треба більше. Just like flying a speeder, right, Nix? Угу. Так, то саме, що і спідер. Nope. Давай, включай, полетели уже. Sorry. Бум. О, эта сцена, ведаеце, нагадвае Энакіна Скайуокера ў першай частцы. А ну, полетели. Got it. Barriers down. Ну, затисну W. Полетели. Эй, можно не кровно. О, нават стреляють по нас. Тікай уже. No. More, you piece of scrag. Tashara. I'll take anywhere. Утка розібралася, куди летіть. No. We're okay. We're okay. Ебать. Я на что, завалила это корабель, ці что? Качнися уже. Угу, голова дурная, сапраўды. We made it. У нас атрымалася. Somehow. Не ведаю як, але... Come on. Давай, что тебе давай? Ты ж посадку зробила. О, усё отчинить. Нормас. Курцец знайшовся. А чому твоего размеру, померу, а? Ой, холера, ясно, все сапсовало, все разбило. I'm sorry. Пробач. I thought you were one of them. Я ли полишу, что гэта ты одна з іх. З бойки у бойку, ось так ось. Lots of new friends today. О, добре, у нас керування. We don't have to do this. Що? Які
Отметина є. А потім стріляти. That worked. О, нормальований гэты навык. Давай, ну що ти? Давай розмовляти. О. Good work handling those bandits. Who are you and what do you want? Хто ти і чого You're mad хочеш? about the pipe. I didn't think anyone survived the crash, but you did. So now I'll help you. I don't need help. I'm getting out of here. Ян каже, що ніхто б не мог пережити гэту катастрофу, але ти пережила, тому я тобі допомогу. Lucky for you, I'm a mechanic. Я механік. How many credits are we talking? I mean, a Скільки few, це буде mostly for коштувати? parts. But good news, Tashara is a great place for someone with Тільки your за запчастки. skills. There's a pike underboss named Gorak. Talk to him. And he'll give me work. Got it. That speeder in your ship will get you to Miragana City easy. У нас байк If з'явився. my ship's gutted when I come back, I'm gonna hunt you down. Waka. My name's Waka. I'll hunt you down, Waka. Нечакано, ми знайшли собі механіка, я буду направляти наш Wow. зорний корабель. А ми будемо виконувати задачі на гэтай планеті, я так розумію. Гэта што, савецкая распрацоўка, што я на пятую яго адрамантавала. Вау, што за кіраванне дзікае. We fixed the ship, get to the core worlds, and land a big score. Джон. А гэта што такое? О, гэта блокпост, не? Ой, холера ясно. More of those bandits? Oh, come on! Ой, блядь. Это было не то. Вас тільки двоє, не? Oh, Що привезли, хлопці, ці дівчини, хто ви такі? Так, Q і... Чекайте, не... А чому ти поворачуєш кудись, це не зрозуміло? Я ж не крутив туди. Що за холер діється? І чому гэта ён так ездить у левый бок? А, гэта мяне гульня накіроўвае туды, куды мне трэба. А гэта што такое? I don't have anything. Just leave me alone. А ёб твою мать, блядь. Ды як гэта? Трэба гэта адключыць, ведаеце? You alive back there, buddy? I know. What are we doing? Калі што, гэта не я кручу ў левы бок зараз. Гэта гульня сама падкручвае. Разумееце, які дурацызм? Супакойся ўжо. Чакай, я не разумею, чаму ў левы бок. Вось чаму, блядь, гэта мыш. Пакуль навучышся ездзіць, усе косці сабе разаб'еш. Давай. Лепей мыш не шапаць. О, так значит лепш. Yeah, hey, these bandits are still after me. Persistent? Get to Miragana. That's pike turf. You'll lose him there. And, what do I call you? It's Kay. All right, Kay. You'll find Gorak upstairs at McCall's. It's the most popular cantina in the city, so you can't miss it.
Wow. Да, look ехали at до this города. place. Must be Miragana. All right, Waka. What do you get out of this? I don't trust Charity. Charity? Do you know what this baby is? It's an EML 850. Custom job. Checked the logs and even found a name. The Trailblazer. The Trailblazer? So? So this ship is special. You don't get it. Just give me some new fuel injectors. With those, at least we'll be able to fly. All right, all right. Як злізти? Эй. Не тое. Сюди, не тое. Чакайте, бляха-муха, дзе ж тут гэтае кіраванне? Што? А дзе падзеліся гэтыя? Keyboard settings. Так. Кіраванне. Функции кнопок. Вот оно что. Прыгнуть ходьба, автоходьба. Скользить спидер. О-о-о-о-о-о-о-о. Ну і як злазіць з гэтага бляха спідера? Ці мне трэба кудысьці заехаць спачатку? Ці зноў зваліцца на ар? Бля, дзе мае вочы? Не ўверх трэба неяк, так? Умакала. I'm clean, if that's what you're asking. Mm-mm. No contraband here. I'll be the judge of that. Show me your stock. Штурмовики. Let me see some identification. Oh, yeah, sure. Як кажуть, документики на проверочку. That's me. All right, move along. Вся проверка, добре. Побегли, не озирайся. Glad I got that fake identity card. Yes. Here are my scan docs. Is everything okay? Кропка для хуткого переміщення, добре. Я так розумію, тут написано про Гатава Макала. Smash your face in. Ні. You're not worth the energy. Вольневый клуб, це що это? Чекайте, а як туди трапити? Ветерани здоровенькі були. Це щось новеньке? Так, це тільки вийшло на минулому тижні. У суботу, коли не помиляюся, я її скачав. Краті апошня частка. Что это летает там, а? Так, ну хіба що мені треба наверх тянуть? Ці тут ворота есть. Хоть некая брама. Блять. Где ж мои вочи? For a way in with the pikes? I'll
Пайки гэта хто? Гэта клан? Hey, you want to meet Gorak? Pike Underboss? I got a VIP invite to his private suite. Only way to get up there. You interested? Give you a deal. Купіць ці не купіць? Грошей нема. I'm good. Suit yourself. I'll be here when you change your mind. Добре. Треба хоць нешта зрабіць, то грошей зусім нема. О, Hey, I need to talk to Gorak. You don't look треба like a порозмовляти з Pike, Горак. and you're not getting up there without an invitation. Ти виглядаєш як Пайк, і у тебе нема запрошення. І далі що? Прокрастися у помешканні Горка, я так розумію. Де воно? Ось тут. А, ось воно що. Сюди тільки VIP можуть заходити. Так. Чи можемо обрабувати когось? Каб знести гроші собі. Накуплю гэтага VIP доступу. Ти ходи сюди. Тебе він є, ти казав. So, change your mind? Want that VIP invite to Gorak suite? Ну давай. Yeah, that'd be great. 50 perfect. всього. Yeah, thanks. Enjoy the suite. Tell him I say hi. Питання нема. Ну, холерная тетка. А зараз можу? Так я ж купил только что. Эй. Ох уж гэтыя інтэрфейсы ваши, га? Ну и что толку, что я тут нахилился? Давай, давай, давай. Угу. Это на свежее поветра вывести. So, gonna let me up to see Gorak now? Бойся, да что. Already told Все you, not складано. without an invitation. Oh, then it's a good thing I have this. A VIP invite. I think someone took you for a ride, kid. VIP invite. Oh! Так покажи его. I was just testing your, security. Gorak will be... Never mind. В сенсі я купив, а що ти купила? Короче, это был не VIP доступ. Так, пошли наваляем тому хлопцу. Який нам это продал. And that ticket scammer's gone. Of course. Конечно, конечно. А у сенсі, он продає один тільки гэты доступ і зливається отсюда, ці що, за 50 кредитів, гэта як? А у чым бізнес? Заробіць 50 кредикаў? Ха-ха. Ну што ж, пайшлі ў такім выпадку на паветра, магчыма, недзе там будзе ўваход. Угу. Слухайте, і скрасці няма чаго ў людзей. Хаця б той самы VIP доступ, не? Гэта мы дзе апануліся? Так. Зразумела.
Ну, давай вентиляцію, чому ні? Oh, there we go. Ну, в этот раз худше трималася. Давай наверх. Ми собі поводимо як пацуки. Де треба пролізти одразу в вентиляцію. Бух, готово. Let's go see Gorak. Серйозно? А, гэта мы проникли у турболіфт, який був закритий. Все, зрозуміло. Боу. Что это? That looks like an underboss. This is Governor Thornton's city, not yours. Drag him out. And tell the governor the payments will not increase. Суворо. I don't know you. What? You never make new friends? I will not Ти не хочеш робити нових сябровств? Ні, нема You don't сябровств. have to pay me to hang out with you. А ти не повинен мені платити за то, як з тобою зависати. She's funny. Walker Смешная. sent me. He said, you might have some work? У тебе є праця, сказав Мока. Розчарування. Hey, wait! What's your problem? Smart enough to get into my suite, careless enough to use Walker's name. You're new to this world. Come back when you're not. What a waste of time! Страта часу. Що ти спіздив вже? Кольцо. Кольцо стибрив. І що ти з ним робити будеш? First day? Easy. Name's Donka. I'm a broker for every job on this moon. Not many syndicates where I'm from. Hey, this is legitimate business. Miragana is special, kid. Empire keeps this cantina neutral. But beyond these walls, it's war. You want to survive? Know the players. Look there. The Pikes have the most say, thanks to Gorak. Cutthroat, political. They pay up to play favorites with the Empire. Then, Crimson Dawn. Hungry for Gorak's kingdom. Crafty, sneaky. Unlike the Hutts. With them, what you see is what you get. Out here, you live and die by your reputation. That said, a friend needs a little something stolen from Gorak's private base. Some information he'd hate to get out. And who's hiring me to steal from the top syndicate in town? Sorry, kid. In or out. That's all you get. Tell your client K-Vess is in. Cute. Desperate, but cute. Короткое знайомство з кланами. Хати і все остальне. Вітаємо у злочинському світі. І що? Добра репутація відкриває доступ до нагородів, можливостей, кепська, всього гэта позбавляє. Коли вибираєш синдикат, то, упевнено, розлується інше. Зрозуміло. Каб собі придбати репутацію синдикату, треба виконувати головні задачі. Добре. Хати, Джаба хат.
Пакуль усе сумнеўна адносяцца да мяне. Што гэта такое? Выкладка. Я нават не разумею, што гэта азначае выкладка. Прадметы, матэрыялы. Ну, дюрасталь. Так, я памятаю, што трэба яшчэ 4 палатнішча гэтых. Штоўнасці нейкія. О, глядзі, да красамоўства ўжо пракачана на 100. Каб не накоротко адвярнуць увагу супраціўніка, націсніце Е. Открываем. Не ведаю, на што мне гэта, але няхай будзе. Як-небудзь скарыстаемся. Давай гэта абмяркуем. Чакай. Перамагчы ворагаў, і да якіх выкарысталі красамоўства. Ну добра, давай. Як-небудзь. Так, нам трэба абрабаваць, я так разумею, на базу. Так, гэта Горака, які нас толькі што выканаў. Сіняморды. Find the back entrance, slice the terminal in his tower. Steal the file marked SK01. О, мапа з'явілася, супер. Дзе мы знаходзімся, чакайце. Мы тут, пакуль што нічога няма, апроч гэтага задання. Добра, гэта што? Пайкі мне не падабаецца, калі што. Добра. Пошли адразу выконваць задачу, якая нам свеціць тут. Wait, are you the one who hired me? Hello? Okay. Hey, Waka. Thanks for the help. You almost got me killed. Ah, guess Gorak still remembers me. Just tell me how to get into his stronghold. It's in the Pike District. The main entrance is next to that imp checkpoint at the city entrance. That place is full of opportunities for someone like you. But if you're on the Pike's bad side, they won't let you just walk in. You! Stop! I'm sure I can handle it. Ну и что ты хочешь от меня? Just passing through. И всё? Одразу поцелили. You were right. They won't let me in. There's another way. The bench around the corner nearby. Okay, if they see you... I know. It'd be bad. Так. Нешта я згубіўся. Мы адышлі. Вось тут ці што? Стоп. Что тут у нас? Ёмістасць з барадіем. О, ёпта. Давай. Залазь на гэтую драбіну. А што, пастраляць нельга? У мінулыя разы можна было. Так, сюды еду ці не? Трэба абысці яшчэ. О, а тут гэтыя хлопцы нешта бароняць. Што я тут не пройду, не? Так.
Так, яны не пускаюць мяне сюды. В якім випадку сюдою? Аж нож прийдеться бегче. Опс. І што гэта такое, я не разумею. І тут не пушчаюць. Што за халера, га? О, кровастое полотно знайшли. All right, I'm out of here. Так, як прайсці на гэтую базу? Так, тут не даюць прайсці, тут таксама. У такім випадку дзе? Може тут у вас, хлопці, нешта ёсць? He was taking bets, saying he was official. Turns out, Можна сесть і погуляць разом з імі. Все пусто, все не тое. Гэта не пушаюць сюды. А з гэтага боку? Ты ёб твою зноўку. Вентыляцыя. Ой. Ubisoft. Все як заўсёды. Давай, нахиляйся. I've been told you arrived. There's a way in on the second floor terrace. It will take you where you need to go. Okay. How long have you been watching me? Right. Чекай. Я хоч сюди йду чи ні? Ну, не упевнений, але магчимо. Так, зараз нам не треба... І що? Нельга попадаться. Это просто схованка была, коли что. Там люди ходят по версии, а я тут ложкаюсь унизе. Ну такое собі, видите. Знову вентиляцію, ну давай. Куди ми вийшли? Ага.
можем забраться ці ні? Не можна. Вот это человек, конечно. А троху тягнемося аж таки обскаляжить. Так. О, мы амаль что дошли до места. Нам сюда ці ні? Сядять у тумані, бляха. Там двое, тут один, что? Не разумею. Hey, no hard feelings. Так. Так. Так, мы як тут проходили. О, так, сюди заползали. Так, наверх нам не треба лізти. Тут нема нічого. Так, як пройти повз той... Там же два охоронці стоять, правда ж, правда ж? Да як праз їх пройти? Ці за гэтым хлопцам там пройти ніяк. Калі вось гэтыя двое пройдуць назад. Так. Нема ніяких подказок. На жаль. Давайте сюди. Холера, это что такое? Мне подобається, як я на кладі їх. Так, по голові тиць, а потім акуратно на подлогу.
Так, ці ми тут знойдемо нешта. Мені здається, що нічого ми тут не знойдемо. Ага, камера. Калі я не помиляюся, там быў яшчэ хлопец адзін, не? А гэта закрытая. Так. Все ж таки нам трэба неяк паўз гэтых дваіх прайсці, не? Ось тыя. Я ж не завалю іх двоих, правда? Не завалю. Один абавязкова падніме гэтую трывогу. А наверх, ось же. Боже, я зовсім забывся. Я забылся, что по гэтых... Тихо. По гэтых рашэцінах то можна поўзаць. Там смачнага нічога нема? Нема. Давайте. Ага, так выглядае, справді. Хе-хе-хе. Наблатыкаўся ўжо. Ой, ну зноў як пацукі праз вентыляцыю будзем вошкацца, не? Давай, злазь. Так, ну добре, користаємося драбиною. Так, это просто короткое замыкание, не? Где это кто шепче? Турболифт. Что? Не идет в подвале турболифт. И что? Так, нечто я... А, там, напевно, буде зверху недзе. Все, мы на месте. Давай. Сядай, девчина. Не, я туда не хочу. All right, distract him, Nix. Ты что ты робишь, Никс? Я не то я хотел. Hey, Nix, the button over there. Oh, all right. This'll work. А, это наступный. Не сюда я пришел. У сенсі. Так, сюди. Я так розумію, сюди.
Так і ёсць. О. Добре, добре, коли што нешта можна взяць карыснае, то ў сабе ў кішэню. Okay, what can we do here next? Ну як што, трэба будзе вось гэтую штуку. Nix, hold this for me, okay? Ага. Зразумела. Hold this open. Good boy, Nix. Let's go. А ты не баішся, што малога там недзе замкне? Там было выйсце, тут нейкае выйсце. You doing okay, buddy? We just gotta do a few jobs like this before we hit it big, alright? Зноўку драбіна нейкая. А ну-ка, давайте паглядзім, што там было за выйсце. Памятаеце, там пралом быў у трубе. Вось тут. Ну, не так уже і шмат. Что тут? Просто камені. Тут ці на драбіну, ці тут є на драбіну. Ще одна труба. Куфар. Ну-ка. Не. Ось так ось. Адаптер репульсорного руховика. Так. Чапіться нельга. Нельга. Добре, у таким випадку знову на драбіну. Давай. Що? Сюди ні. Сюди не зачепиться. Чому? А тому що ось що есть. Іхо! Індіана Джонс. В юбке нема тільки. Спадниці. Так. This pike operation looks huge. They must have a sweet deal with the Empire. І не кажи. There's the tower. That А ось energy і barrier вежа. might be a problem, though. Okay, Nix, we can go loud now. If we gotta. Ну. Тут пусто все. Там сядять хлопці. Сюди хочу спочатку. Нам туди недзе треба, правда? Ой, все равно придется праз усю базу проходить. Эх. Ніяких тобі. Як кажуть, поблажок. Давай. Худшая дівчина. О.
тут нікого нема, супокойся. Гэта нічого такого не було тут. Ось тут можна отсидеться, не? Гэта ж хмызи. Тук. Чо? Иди в Get сраку. some cover, buddy. Не, ну гэта ж не працуе же. А, тут можна уже воевать было. Цікаво. Do what you're paid for. Давай, дівчина, давай. Это пошкодило уже. Мне там было колькі 5 разоў трэба. Александр, прывітанне. Гэта гульня тое, што ты казаў у пятніцу. Так, хачу прайсці на гэтым тыдні і то бок з панядзелка па пятніцу будзем праходзіць. О, камера, халеры бяры. А тут іх двое. Хто гэта рыкае там? Ты сюды пойдзеш, не? Не пойдзе. Так, паспрабуем зараз увагу адцягнуць. Цікава. Не, гэта так не працуе. Okay, guess there's another one of these things. We lost some for now. Так, а як гэта вырубіць? Ой. We're pinned down. Да дзе вырубіць гэта сілавое поле, не? They won't quit. We're pinned down. Холера, ясно. You will not survive this! Ти серйозно, не? Усё? Ці яшчэ ёсць нехта? О. Тут нічога нема чамусьці. О, вось тут яна вырубаецца.
Трэба неяк праз гэтае сіловае поле прайсці. А як? Дзе яно вырабаецца? Нешта там унізе маецца тэрмінал нейкі. Тут нічого не виробить. So strange. We did it. Who cares if they saw us? Ось яно што. Так, где яны тут? За спиной, а тут нема? Тут ёсць один. Готово. Вошли. Ну что, можно нарэшце-то выпростать свою спину, ці не? А все равно на полсогнутых ходит. Так, чаровый лифт. Okay, files. Gotta find a terminal. Все, гэта не трэба, не трэба. Зараз пачакай, палутаемся, потым будзеш выконваць свой абавязак. О, куфар маецца. Добре, трапил. Все. Так, тут что максимум? Oh no, this system has an alarm. File's just a spot. Крыл 12 мерок. Did I get Стоп. played? Туди-сюди. Fine, I'll make this worth my while. Ooh, encrypted file. Давай сюда его. Так. Один есть. Так. О, супер. То бок это у нас других, это третий. Так. И вот так. Не. Одна спроба, 50 на 50. На. Хе-хе. Згадав? Не згадав. А не, згадав. Гэта я не то я подумал. Overthrowing someone like Gorak takes time. If I couldn't secure a channel, I'd be long dead. And call me Tislak. Well, Tislak, I'm old-fashioned. If I'm going to stab a friend in the back, I'd like to meet the person handing me the knife. Of course, Governor. Oh, and there's the alarm. Приехали. Well, at least we got something. Oh, what'd we get into, buddy? Карацей, гэта нейкая змова клану з імперіі, я так разумею. Так? Oh,
on the elevator. Okay, okay. Ой-ой. We can climb. Куди? А, все зрозумів. Наверх, я так розумію. Don't worry, Nix. The next job will be better. Давай, подимайся. Где мы вышли? Whoever triggered that alarm is inside. Seal the doors. Everything's locked down. Давай, подходь сюда. Чому двоих? Ладно. Стільки простору в індаляційних каналах. Нечто знайоме, ніби ми тут були. Watch your step, Nix. Я так розумію, треба наоборот униз зараз. I got this. Так, ну в такому випадку сюди. Ну і куди ми вийшли, алло? О, ні, ну я так не гуляю. Там не було так високо. Неправда. А, це правда не було. Эта кат-сцена типу загружалася. Кольки 220 метрів туди бігче. Go faster! They need support! If this is Crimson Dawn, Gorak will not be pleased. Пайки бігають, шукають нас. Що ти хочеш? Oof, I know that look. I grew up around casinos. It's okay to call it quits, you know. I'm gonna turn my luck around. I just need some credits. We'll split the winnings. Honest. Конечно, конечно. Пам'ятаю такі епізоди у були, у Fallout другим. Там лепі було давати. I know what it's like to be down on your luck. Thanks. Come back later. You won't regret it. Поглядим. Уклалися, короче.
Угольневий бізнес. А ось і ти. Gorak's favorite spotchka recipes. Did I pass your client's test? Why don't you ask her yourself? Meet Valera of Crimson Dawn. You the one I was talking to before? You pulled it off. Guess I shouldn't be surprised. I heard you stole something much bigger than this. A ship. Someone's favorite ship. Someone important. I have no idea what you're talking about. Recognize her? Because Zarek Besh showed up with one of their best. Asking a lot of questions. Yeesh. A death mark from Zarek Besh? What did you tell them? Nothing. For now. You work for us again? It stays that way. The Pikes are on top here. And Crimson Dawn is making moves. Короче, ці запайковці за гэтых Crimson Dawns. Гэта як можна перакласці? Крымінальны захад. Захад у сэнсе сонца. Ну і халера іх ведае. Не, Горак, Граўняк. Давайте так. You want to, make a move? One of Gorak's men is planning to betray him. Pike higher up, named Tizlek Shar. Really? Hey, look at you. Playing the game. You're learning. Here. Some fuel injectors for that ship you don't have. These should help you get off Toshara. So you know everything, huh? Just the things that are important to us. You'll be hearing from me soon, so try to stay alive. Добра порада. One last thing. Yeah? Bram's leg is healing nicely. Thanks. You're in our world now, Kay. Keep sharp. Baka, I got those fuel injectors. Time to go. That was fast. What's the rush? The Trailblazer needs time. Attention. No rush. I just, want to keep moving. Fine. Go see if you can find more work. Parts that she needs ain't cheap. I'll talk to Danka. But it doesn't have to be perfect. Just make it work. Так, помилка. Не заход, а наоборот, світання. Кримінальне світання, так? Who is this? Come to McCall's and find out. О, одразу посыпаліся заказы. Так, гэта ў Макалаха гэтага ўсё. Ці варта нешта тут яшчэ вывучаць? Валітну улвус. Паляпшае спідер і гэтак далей. Гэта што? Гэта нас не цікавіць. Хатты. Ну, сюды нас не пускаюць, на жаль, пакуль што. А можа спраўдзіць? Можа ўжо пускаюць, не? О, сышлі. Хлопцы сышлі адсюль, добра. Looking for something in particular? Hello there. What are we looking for today? Берег Кихру. Что это? Железная ткань. Мне потребуется такая одна. Amazing. You won't regret it. Bye now. Что за звычка у нас заявилась такая? Эх ты. Вось гэтыя. А яшчэ два грувасткіх палатна трэба. Што тут з'явілася? Граната. Каштоўнасці.
1000 кредитаў. Ні халера сабе. Ну, гэта потым. Тут быў пытальнік, мне падаецца, не? Не. Гэта мне падалося. Ідзем да гэтага. Чакай, дзе... Вось гэтае мне патрэбна. Не хачу на хату працаваць. Ніколі не любіў Джабу хата. Дзе Данка? Там мы ж толькі што размаўлялі з тобою, ну... So, Danka, got more work for me? Maybe. You got an ion blaster? I need someone to hit a stash for me, but you'll need one to get inside. I can mod my blaster. Been doing it for years. Just need the parts. You know what? I got a contact, a Pantoran named Velo. Owns a pawn shop nearby. I'll tell him you're coming. Really? I mean, thanks, Danka. Yeah. You get that blaster working, call me. And Kay, I'm not the only one who'll give you work. Take a breath, ask around. There's always some action to find out here. Погружение в криминальный засвет. Так, ён нам прапануе палепшыць нашу гармату. Ну, то бок гэты бластер. Пабеглі ў такім выпадку. Добрая гармата заўсёды прыдасца, правда, не? Давай, дзяўчына, спяшайся. Hey, you Bilo? Danka sent me. Ah, yes. I heard you were coming. И что? Для бластеру. И что? Так я ж не ведаю, як паляпшаць іх. А не, калі нешта прадаць. Гэта мне патрэбна. Матэрыялы. Продастся пазней, добра. Нехай продастся. Усё. О, божак, прывітанне табе. Нейкая складаная гулька? Нічога складанага, неправда. Так. Продаць. Усё як заўсёды. Гэта ж гульня ад Ubisoft. Усё, як і Assassin's Creed, і ўсіх, якія ты толькі можаш ведаць. Прадаем. Што тут яшчэ можна прадаць? Прадаць. Гэта не буду прадаваць пакуль што. Гэта можна прадаць. І гэта можна, так. Гэта ўсе матэрыялы, яны мне спатрэбяцца. Дык у сэнсе ты... Так. Паскаральнік часціц для паляпшэння бластера. Каб я яшчэ ведаў, што можна купіць. Рэцыркулятор. Бляха, 1300. Нема у меня столько. Ионный кожух у ломбарде. А ёб твою мать. Где кожух? 8. Great. And, got any ion energy converters for blasters? You new around here? Those aren't legal. Only syndicates have hardware like that. Oh. Okay, right.
Що, порозмовляли? Можна бігти далі? Waka, I need a black market part for my blaster. You're gonna have to steal that. Either from the Pikes or Crimson Dawn. Треба скрасти, каже. Right into their turf. But if they don't... I gotta keep it quiet. I get it. А що там за питальник такий, га? Ой, бля, ні, це на їх території, у пайках. Ха-ха-ха, я не почув одразу. Представлений матеріал. Так, опашній раз ми знайшли ніяку ничку у вентиляції, ні? Я вже забувся, де ми там її знайшли. Hey, Waka, you know where Pikes would keep aftermarket parts? Oh, yeah. I once did a job for Gorak and saw the inside of their safe house. That was before they fired me. There's a hole in their security. Just look for a vent. Знову крастися. Давай хочей вже сюди. Whoops! I am warning you! Do not move! Та какого хера? Я ж повинен був виробити його. Ну. Another underworld rat. Викинули. Я ще повернуся. От мене просто так не позбавиться. Бляха. Як настирний пацук. Тільки не розумію, чому так довго підгружається все це. Так, не хочу я туди. Так, красти запцацку. У сенсі. Давай, дівчина. Скоч сюди. О, дик я это все збирав. Я ще раз. Все, пішов. Forget it. We have things to do. Да ёлы-палы, да что это такое? А чему их так много тут? Бляха-муха.
Бляха, стелс 80 уровня. Так, мені подається, треба їх ніяк вирубати, ні? Давай. Одверни їх увагу. Я по кулях покладу тут. Тресь. Готово. Так, наступним. Хто там мене зауважив? Ось той хлопець. Давайте туди. У эту вентиляцию полезем. Холера ясно. Ну что ты будешь робить? Все, не? Отпустила тебя? 41 метр. У тим накерунку. Ой, гэты алгарытмы, яны просто шикоўныя. Сколько их тут? Один? А на халяру йому такий шлем великий. Так. Недзе ў той бок треба ісці. Тут не залезьте, тут не залезьте. А я вось тут пройду, не? Не пройду. Так, чекай. Мне подається, у меня уже колени стерлись. Так ползать. Ну что, хлопцы, у меня нема выбору, треба неяк вас. Та ёб твою, зайди ты за гэтыя скрыні, нарэшце. Так, это ты. Ось так. Поверніся сюди. Ой, ёб твою мать, ну все ж добре було. Та ёб, бля. Як гэта можна, га? Stop! Так. Я уже больше ніяк не простит, тут только про этих двух.
Nix, it's showtime. Собака. Я не зусім упэўнена нават у тым, што каля іх можна неяк прайсці. It's showtime, buddy. Ты што, не бачиш яго, ці што? Ой. Next, put on a show. Давай, давай, падыходь. Бачиш, ляжыць. Сюка. Курва мать, як ви заінчили. I do not know you. My mistake. Ой, варыятыўнасць наша і ўсё. Хадзі даведайся, што ім патрэбна ад мяне яшчэ. Каб паўз іх прайсці, а? Так, один ёсць. Тут нідзе не падняцца ўверх, правда, правда. Тут як падняцца? Ніяк. Ой, бляха-муха. Go put on a show, Nix. Сюди хутчэй ісці ўсё ж такі. Гэтыя двое. Адзін стаіць каля брамы. Хіба што там... А, гэта хуткасная брама. Ліфт. Ой. Так, як заўсёды нейкія сцены калідоры. Не запрыгнуць. Ёсць што цікава, не? Нема. Тут не пераняліся, тут толькі злезть униз. Карацей, трэба разбірацца неяк з гэтымі двумя, інакш ніяк. Пытанне, як з імі разабрацца? Давай. Гэта мы адсюль вылазім, калі што. Так. Адсюль той бачыць, так. Distract him, Nix.
Подойди ближе. Не подойди ближе. Не подойди. Холера, кольки их тут. И что это такое? Hey, you got anything interesting in the back? Do I know you? Name's Kay Vess. Good for you. But I only talk to friends. Что? Это, я так розумію, ми вилізли з території, так? Так. Ой. Так, кудись це туди треба. Что? Камера? Камеру повесили. Так, зрозуміло. Треба зараз чекати, поки Ліну пройдуть назад, я так розумію, ні? Так, уже йдуть. Ну, чекаємо. Ти жартуєш? Та ну, сраку. Там є ще один був. Ой, так. Що за випробування дикое такое, а? Так, де ми? У яким ми гэта боку? А ёб твою налево, мать. Это ж колькі верчу треба. Збольшага падабаецца глядзець табе? Але ж ты цярплівая. Сюды не. Сюды. Так, як пройсці, як пройсці? Да сиді ти, божух, ну причапілася. Ніяк у гэтую цэнтральную трэба патрапіць. Але як? Подойди, там нехто памірае. Не чуе. Ай.
Слухайте, а може просто ось так зробити? А, яны там удвоїх стоять, добре. Блядь, да що такое? Як гэта зрабіць? Як туди пройсти? А тут камера, яна ахоплівае ўсё. Нідзе не зачапіцца, нічога такого няма. Ой. В сэнсе, хто гэта? О, тут дайшлі кудысьці ўжо. Эй, залезь. Вось куди ти мені прапануєш упасти? Неяк треба проникнути ось у гэтую вежу. Дай поглядеть, дзе ён там. Бачу ноги. Тут нічого не працуе. Гэта мы абрабавалі, калі што, у першы раз, калі былі тут. Ой, да чаму ж так цяжка-то? Я нічога не разумею. І гэтыя тут, і тыя там, і куды, блядь, тут ісці, я не разумею ўвогуле. Слухайце. Ну гэта трэшак нейкі. Што за гаўно дзеецца? Як увайсці? Nix, need a distraction.
Подойдешь поглядеть, не? Та ну вас у сраку усіх просто. Чаму нельга просто наваляць ім усім, а? Чаму трэба красціся, блядь, не разумею я гэтага. Ці я ўвогуле. Hey! Zetava. Android 2. Z2. Got something? And Cyan 2. Fine. Давай уже шевелись, бля. Как это бесить уже натурально. Так. Ці то подняться, ці то разніз ніяк. Разніз заенчило вже. Треба шукати недзе вийти наверх. Hey, you! Ти атакувати будеш його, чи будеш позирати йому в очі? What do you think you're doing? Scum. Nix, it's showtime. Дівчина, атакуй його, ні?
подняться выше? Як подняться выше? Отсюль только вниз. Тут не подняться, тут скрипты не дают. Ты. Так, это униз, зрозуміло. Давай уже, пытальник, зникай. Showtime, Nix. Давай, подходь. И что? Was not expecting that. Так, знову на хворобілі. Сюди немає сенсу заходити. Як піднятися ось сюди? Ніяких зломів, нічого немає. Зачепитися так само нема за що. Покликати його сюди? Ну, не благо було б, звісно, його покликати сюди. Там двоє. Що з тими двома робити? Ой-ой-ой-ой-ой. Так, тут что? Некий бар. Time to distract them, Nix. Чи удастся? Лучше так близко не подойди, не? Подійшов. Подійшов, добре. Ну, я так розумію, мені у ліфт треба ніяк потрапити, правда? Правда ж? Треба відтягнути з гэтага увагу. Максимально тільки сюди. А давай так зробимо. Ага. І він повинен сюди ж підходити, правда ж? All right, distract him, Nix.
Подойди ближе. Бляха, операция, кооперация. А ты отойдешь от этого лифта ці ні? Так, давай так. Nix, it's showtime. Давай, включай. Что у тебя? Ты жартуешь? It's showtime, buddy. Sorry. Да нападай, ну девочка, ну бля, ну столько уже. Курва мать. Как тебе расперезло? Ебаные скрипты. Просто невероятное нечто. All right, move along. Distract him, Nix. Ой, бляха-муха. Знову то і саме все робить уже который раз. Time to distract them, Nix. О, цудовне скрипти. Так. Go put on a show, Nix. Эй, что это было такое? Давай, давай. Чого не бачиться? Nix, put on a show.
Need a distraction, Nix. Цікаво, чи він подійде ближей. Ну, Нікс. Time to distract them, Nix. Так, нарешті, дійшли. Distract him, Nix. Зараз будемо другого тут оттягувати. Подходить, ні? All right, distract him, Nix. Мне вже вдалося, ні? Та ти жартуєш. Та ёб твою налево, мать. Я лічу, що в гэты ліфт треба ісці. 34 метра. Ой, так, бля. Ну і що робити в такому випадку? Скільки вже можна тут вошкатися? Сюди не піднятися, сюди не пройти. Так а що? Тут уся зона заборонена, не? Вовремя нікуди не пройти, не проїхати. Ха. Стоп. Бачите, куди показує? Мені ось туди недзе. То тут пройти ніяк. І тут знайти вийти. Поднимися. Куди мені показує? Куди мені треба йти? О боже. Что за холера, бляха-муха? Так. Туди повернуться нельзя. Ось так. Да.
Як сюди залізти? О, я гляжу, там есть некий проход у вентиляции. Ну-ка. Что? А, я не працую. А, я не працую. Я так разумею, гэты праход будзе выкарыстоўвацца толькі ў сюжэтцы нейкай. Ага. Okay, careful. Okay, blaster parts, blaster parts. Не можа быць. Куфар. Куфар, гэта добра. This will work. Your intel was good. I have the part. You got a workshop or something I can use? I'll do you one better. There's a workbench on the Trailblazer I got up and running. I've also moved her to a proper dock at a settlement called Jauntus Hope. Somewhere nicer, more comfortable. Okay. Ну давай, давай, давай. Атрымай доступ до гэтага кампутера. Так. Так. Раз, два, три. Ніводнага. Раз, два, три. Адзін на сваім месцы, гэта не на сваім месцы. У такім выпадку... Раз, два. Ёсць. Давай. Передаем данные. Мы знайшлі нейкае сховішча у гэтага сіндыкату. Так. У такім выпадку нам трэба зараз бяспечна выйсці, так, не? Зараз гэтыя хлопцы пройдуць удваіх, а мы ўжо там пабяжым. Оу, колькі ключоў мы знайшлі. Ад сховішча паглядзіць толькі 4. Ой, халяра ясная, як жа ж гэта было цяжка. На што рабіць такі стэлс? Хто мне распавядзе? Каб вас усіх халера пабрала, дзе якая, распрацоўшчыкі вы недадзеленыя, недаробленыя, недагадаваныя, ці халера вас яшчэ як называць. Давай, соскоквай уже. 2,7 километра. А дзе гэта ўвогуле? Такое адчуванне нібы па-за гэтым. О, нам сюди треба. Так, на виїзді.
Так, як там выклікаць наш гэты мотоцикл? Так. Команды. Спидер. Разгоняться, тормозить. Вернуться. Что? А як выкликать? Есть тут не один, не. Холера ясно, блядь. Ты гуляў у Старфілд? О, бля, не нагадвай, калі ласачка мне гэтую гульню. Гэта просто нешта з чымсьці. Першы рывок скользіць. Спидер Y. О. О. Тут. Вось тут. Я не здолеў. Не, гэта сапраўды жудасная гульня была. Па-першае, яна мне зайшла толькі ў плане графікі, ды і то мяне хапіла там на 10 хвілін далей. Гэта была проста жудасць. Павылазіла столькі багаў. Столькі праблем з сюжэтам было, што проста... Set for life. Okay, we lost them. How many of them are there? Воу, дзяўчына. Так, мы уже наблизились, амаль что. Бля. О, другий город у нас тут. Don't just hope. Okay, so this is where Walker brought the Trailblazer. А отремонтовать можно его, не? Чекай. Так, обернуться, спешиться, тормозить. Галоўнае, каб ён быў цэлы, калі яго выклікала наступнага разу. Так, добра, мы гэтую задачу зараз скончым, і на бягучы момант на сённяшні дзень гэта ўсё. Бо я халера нават стаміўся, але ўжо і час падыходзіць. Халера, як ён яго так паставіў на колы, так бы мовіць. Вака, ты дзе? There's the workbench. Hi, Waka. Waka, you did this all yourself? Uh-huh. It's hard work, but it'll all be worth it when she hits the atmosphere and soars. Yeah. You ready for those fuel injectors yet? No. Soon. Hold on to them for now. Pricey parts can disappear around here. Ну куди ж ти? А хто у нас тут яшчэ? Ці што у нас тут яшчэ?
Мне гэта не да яго трэба. Тут я нешта не разумею, што за гаўно. Так. Собрать ионный модуль. Так. Ну и... Это не один Варштат стоит, и что? Тут? Тут. Усталевать. Поляпшая трапность. Ну, далее что? Все? А тут мы маем что? Это кожух. Угу. Усё? Чому він червоний? Whew, haven't done that in a while. Dunka, my blaster's good to go. You gonna give me that job now? Yeah, Philo mentioned you'd stop by. I'll send you the location of the stash. Get inside and take what's in there. All right, I can do that. Good. Find me in Jonta's Hope when you're done. Супер. Добре. На гэтым моменце мы ўжо скончым. Дзякую усім, хто глядзеў разам са мною. Хто выцерпеў гэты стэлс. Шыкоўны стэлс. Насамрэч не. Я спадзяюся, больш такіх місій не будзе. Вось. А што тычыцца праходжання, то мы ўжо сустрэнемся на стрымы. Заўтра будзем далей праходзіць гэтую гульню. Мне падабаецца. Я маю вельмі вялікую павагу да зорных воінаў увогуле, да гэтага сусвету, таму і гуляць больш-менш цікава. Не скажу, што мне на то ж захоплівае так, але на пачатку было вельмі добра. На пачатку было вельмі добра, таму яшчэ хапае запасу таго ўражання, якое было з пачатку гэтага відэа. Як заўсёды, падтрымлівайце вольных беларусаў, падтрымлівайце Украіну, абавязкова ставце падабайку да гэтага відэа, падпісывайцеся на канал, калі гэтага яшчэ не зрабілі. І сустрэнемся заўтра у Star Wars Outlaw. Да пабачэння.